Прывітанне, сябры! Вы слухаеце падкаст ад Міколы Дзядка. Думаючы аб новых сродках распаўсюдзіць свае ідэі, я вырашыў, што трэба паспрабаваць і гэткі. Зусім іншы фармат, іншы жанр. І тут, у адрозненне ад ролікаў на Ютубе і артыкулаў у новым часе, можна дазволіць сабе паразважаць і паадступаць ад тэмы абмеркавання, а не падлічваць кожнае слова і кожную хвілінку, як звычайна, я гэта раблю. Бо ўсё ж хочацца зрабіць як мага карацей і лаканічней, а то ніхто чытаць і глядзець не будзе. І сёння тэмай, на якую я хачу паразважаць, будзе тэма рэвалюцыі. Ці патрэбная нам, беларусам, рэвалюцыя? Што яна прынясе? Што за людзі выступаюць за рэвалюцыяй і супраць іх? Люблю пачынаць свае артыкулы з вызначэння па тэрмінах. Гэта такая звычка, укаранёная падчас навучання ва ўніверсітэце. І вось з тэрмінам тут атрымоўваецца зусім цікава, бо масавая культура за апошнія гады зрабіла ўсё для таго, каб слова рэвалюцыя размыць і дэвальваваць. Рэвалюцыйныя тушы для расніц, рэвалюцыя ў адбельванні, чулі такое, так? Але сёння мы будзем вядома не пра рэвалюцыю ў адбельванні, а пра рэвалюцыю ў палітыцы. Але і тут без размыцця не абышлося. Рэвалюцыямі часта называюць любую гвалтоўную змену ўлады. Прыйшоў натоўп прыхільнікаў аднаго лідара, выкінуў з вокнаў папярэдняга лідара, а свайго любімца пасадзіў у крэсла. У СМІ кажуць, што ў краіне X адбылася рэвалюцыя. Дык вось гэта не рэвалюцыя. Рэвалюцыя заўсёды нясе карэнныя змены не толькі ў кіруючай вярхушцы, але і ў свядомасці людзей, у грамадскіх інстытутах і ў самой структуры грамадска-палітычнага ладу. Карацей кажучы, рэвалюцыя – гэта кардынальная перамена грамадска-палітычнай сістэмы, якая адбылася па-за інстытуцыянальным шляхам, то бок не па правілах самой сістэмы. І тут, канешне, нас цікавіць перш за ўсё беларускі кантэкст. Аб ім і будзем размаўляць. Вось казалася б, мы з вамі жывем у аўтарытарнай дзяржаве, якая на карані адрэзала любую легальную магчымасць змены эліт. Дзяржаве, у якой любы крытык улады аўтаматычна запісваецца ў ворагі і пятую калону. Дзяржаве, якая ў адкрытую рабуе народ, чые кіраўнікі прысабечылі ўсю грамадскую маёмасць і рэсурсы. Лагічна было б вырашыць, раз вы не хочаце аддаваць уладу інстытуцыянальным шляхам, раз вы ўчапіліся ў свае пасады і смокчаце з нас кроў, то мы тады змесцім вас неінстытуцыянальным шляхам, учынім рэвалюцыю і прымусім вас сысці. Аднак вы даўно чулі ад нашых лідараў апазіцыі, каб яны казалі: «Беларусы, нам патрэбная рэвалюцыя». Нават самыя рашучыя з іх, хто заклікае на плошчу адкрытую, Статкевіч, Аўтуховіч, яны пазбягаюць гэтага слова. Пра астатніх і не варта казаць. Яны займаюцца чым заўгодна, але не падрыхтоўкай рэвалюцыйных пераменаў. Больш за тое, існуе цэлая адмысловая праслойка так званай канструктыўнай апазіцыі. Гэта «Гавары праўду», «Рух за свабоду» і шэраг іншых. Яны, гэтыя рэвалюцыйныя перамены, у адкрытую сабатуюць, а размовы пра рэвалюцыйны шлях наўпрост асуджаюць. Толькі і гучыць рэформы, кансенсус, кампраміс, мірны шлях. А тыя, хто кажуць пра рэвалюцыю, правакатары. Праўда, тут адразу хочацца задаць пытанне, які кансенсус можа быць між воўкам і авечкай. Ну ды ладно. У апошнія гады яшчэ да гэтай рыторыкі дадалося, што не трэба разгойдваць лодку, бо прыйдзе Пуцін і нас захопіць як Крым. Маўляў, будзе Майдан, будзе расійская інтэрвенцыя. То бок цярпіце, жывіце як мышы пад венікам, ні ў якім разе не імкніцеся нічога змяніць да лепшага, бо інакш нас Пуцін з'есць. А так нас імее Лукашенка. Ды ён хоць свой, па-свойску імее. Канешне, абсалютна заганная і крывадушная логіка, але для разбору гэтага сцверджання трэба будзе, напэўна, асобны падкаст запіліць. Я не буду зараз спекуляваць, які адсотак гэтых канструктыўных апазіцыянераў працуе на КДБ. Хутчэй за ўсё, немалы, бо такая рыторыка відавочна карысная рэжыму. І заўважце, яна абвастраецца падчас пратэстаў, калі рэжыму пачынае пагражаць небяспека. Так было ў 2010 годзе, у 2017. Насамрэч, я думаю, што большасць гэтых канструктыўных вераць у тое, што кажуць. Іх разлік просты. Яны хочуць самі максімальна бяспечным для сябе шляхам прыйсці да ўлады, стаць прэзідэнтамі і міністрамі. Аднак не рызыкаваць сваім гарбом на плошчы. У гэтым плане у іх і ў таго ж Статкевіча мэта адна, проста розныя стратэгіі яе дасягнення.
Яшчэ адна прычына, чаму яны не агітуюць за рэвалюцыю, тому што вся гэтая апазіцыя сядзіць на заходніх грантах, знаходзіцца ў прамой фінансавай залежнасці ад заходніх донараў. Фінансава гэтыя людзі не самастойныя і залежныя. Таму для таго, каб атрымліваць свае фінансавыя ўліванні і далей ад розных фундацыяў ці ад урадаў еўрапейскіх краін, яны мусяць падаваць свае ідэі ў зручным і прывычным для іх рэчышчы. То бок яны не могуць у заяве на грант напісаць на рэвалюцыю ці на арганізацыю несанкцыянаваных пратэстаў. Яны абмежаваны вось гэтым заходнім НДАшным дыскурсам, які патрабуе ад іх выключна мірнага шляху, і нават не проста мірнага, а адсутнасці усялякіх намёкаў на нешта нелегальнае. Таму, канешне ж, яны будуць працаваць, дзейнічаць і казаць толькі ў тым рэчышчы, якое дазволіць ім і надалей атрымоўваць грошы ад сваіх донараў. То бок гэтыя людзі, гэтая памяркоўная альбо канструктыўная апазіцыя, яны відавочна топяць за тое, што карысна ім асабіста, і спрабуюць яшчэ даказаць нам, што гэта карысна і для нас. У інтарэсах беларусаў карэнныя змены. Не проста змяніць Лукашэнку на кагосьці іншага, а перабудаваць усю палітычную сістэму ў бок большай дэмакратычнасці, пераразмеркаваць маёмасць, правесці люстрацыю і пакараць злачынцаў. Усё гэта магчыма толькі ў рэвалюцыйным рэжыме хаця б таму, што, як я казаў вышэй, дзяржава абрэзала ўсе нерэвалюцыйныя шляхі ўздзеяння на сябе. І чым болей маштабную перабудову грамадскіх інстытутаў мы зацеем, тым меней магчыма будзе яе ажыццявіць шляхам рэформаў. Я ўжо не кажу пра тое, што рэформы расцягваюцца на годы і дзесяцігоддзі, а з-за несправядлівага грамадскага ўкладу людзі пакутаюць і паміраюць штодзень. Che governa questo mondo, bombe intelligenti, confine murato, per chi vuole uscire dalle logiche di mercato. Di solidarietà continuano a parlare, poi sparano agli scafi, profughi a mare, rinchiusi in campi di concentramento. Il reato è essere senza documento. Lotta per il mondo, dai senso alla tua vita, contro la loro giustizia infinita. Di cose ne puoi fare, di cose ne puoi dire. Primo reagire, disobbedire. Della pace impongono il disarmo solo a chi non gli piace, e di democrazia si riempiono la bocca con l'olio e il manganello nascosti nella giacca. Lotta per il mondo, dai senso alla tua vita, contro la loro giustizia infinita. Di cose ne puoi fare, ne puoi dire, primo reagire, disobbedire. Zigida, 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 zigida. Not in my name. Power to the people, power to the people, power to the people. Oi, revolution. Che governa questo mondo, bombe intelligenti, confine murato, per chi vuole uscire dalle logiche
di mercato. Lotta per il mondo, dai senso alla tua vita, contro la loro giustizia infinita. Di cose ne puoi fare, di cose ne puoi dire. Primo, reagire, disobbedire. Нагадваю, сябры, вы слухаеце падкаст Міколы Дзядка. Тэма нашых разважанняў сёння рэвалюцыя. Ці патрэбная яна нам? Зараз я расказаў пра так званую памяркоўную апазіцыю і пра тое, як яна даказвае беларусам, што ім не патрэбная рэвалюцыя. Аднак ёсць іншая крайнасць, у якую кідаюцца ў сваю чаргу некаторыя анархісты. Яны лічаць рэвалюцыю панацэяй ад усіх бед, рашэннем усіх праблемаў і галоўнай мэтай сваёй дзейнасці. У іхняй агітацыі рэвалюцыя прадстае гэткім страшным судом, днём X, пасля якога ўсё стане справядліва, шчасліва і добра. Адпаведна гэтай логіцы усе дзеянні, якія не вядуць наўпрост сію секунду да рэвалюцыі, непатрэбныя і нават шкодныя. Пры гэтым губляецца з пункту зроку два важных моманты. Першы. Сам па сабе рэвалюцыйны гвалт і скіданне ўлады не набліжае нас да анархізма ні на крок. У Самаліі, на большай частцы Сірыі, у пэўны перыяд на Гаіці дзяржаўная ўлада калісь абрушылася і знікла. Аднак анархія не настала. Чаму? Таму што не было адпаведных грамадскіх інстытутаў, на якіх яна магла б вырасці, такіх як гарызантальныя суполкі людзей, якія практыкуюць самакіраванне, супольнасцяў узаемадапамогі, нефармальных структур прыняцця рашэнняў, нефармальных праваахоўных і судовых сістэмаў, кшталту нейкай народнай міліцыі і абшчынных судоў, якія б дзейнічалі незалежна ад дзяржавы. Не было альтэрнатыўных сістэм адукацыі, якія б даносілі людзям эгалітарныя каштоўнасці. Любая анархічная рэвалюцыя можа адбыцца толькі будучы вельмі добра падрыхтаванай. Для касметычных зменаў, нават для замены аўтарытарызму на ліберальную дэмакратыю, такой грунтоўнай падрыхтаваўчай працы не трэба, а вось для анархізма трэба. Практыка паказвае, што звычайна пры знікненні цэнтральнай улады людзі першае, што робяць, гэта выстройваюць тыя інстытуты, якія ім добра знаёмыя і прывычныя. То бок проста будуюць новую эрзац-дзяржаву, а ўсе вядомыя нам прыклады анархісцкага грамадства былі плодам доўгай і старанай падрыхтоўкі. Ні гвалту, ні тэрору, а высілкаў па змене чалавечай свядомасці і сацыяльных практык. Рэвалюцыя ў Гішпаніі пачыналася з пачатку 1870-х гадоў, а здарылася ў 1936. Пачыналася яна сеткай анархісцкіх школаў, кааперацыяй сялян і старанай прапагандай. Махноўшчына пачыналася як мінімум у 1906 годзе, а гістарычна хутчэй за ўсё і раней, бо сялянская абшчыня і казацкім традыцыям вольнасці на тых тэрыторыях многа стагоддзяў. І з усёй Сірыі адна толькі Ражава змагла пасля падзення дзяржавы стварыць нешта блізкае да анархічнага ладу. І ў адной толькі Ражаве з усёй Сірыі працоўная партыя Курдыстана выхоўвала моладзь цягам 32 гадоў. Цікавае супадзенне, праўда? Таму паспяховая рэвалюцыя у патрэбным нам рэчышчы можа быць нічым іншым, як венцом доўгіх і старанных высілкаў адукацыйнага характару, вынікам будавання грамадскіх структураў гарызантальнага тыпу. Рандомны бунт пралетарыяў з арматурай дасць для дасягнення анархісцкіх мэтаў вельмі і вельмі мала. Другі момант. Рэвалюцыя абсалютна не гарантуе поспеху і не дае ніякіх абяцанняў. Нарушэнне стабільнасці грамадскай сістэмы і ліквідацыя дзяржаўных структур – гэта, вядома, неабходная умова для дасягнення анархізму, аднак анархізм да яе не зводзіцца. Само па сабе скіданне ўлады не нашмат падвышае нашу свабоду, а вось рызыкі дае велізарныя. Пасля рэвалюцыі, нават пры наяўнасці моцнага эгалітарнага руху, можа адбыцца ўсё, што заўгодна. І бюракратызацыя гэтага руху, пераўтварэнне яго ў новую эліту, і разгром руху сіламі рэакцыі, і расчараванне народа ў гэтым руху, як след зніжэння падтрымкі і вяртання да старых парадкаў. Можа адбыцца іншаземная інтэрвенцыя. Зрэшты, умоўныя анархісты пасля рэвалюцыі могуць проста згубіць нюх
збанкрутаваць ідэйна і палітычна і не справіцца з задачамі, якія ускладзены іх гісторыя. То бок рэвалюцыя гэта шанец, і ў той жа момант гэта рулетка. І гэта я кажу не для таго, каб стаць у хор застабілаў, а каб вы зразумелі, што прадстаўляць людзям рэвалюцыю як вырашэнне ўсіх праблемаў няправільна і несумленна ў дачыненні да тых, хто нас слухае і нам верыць. Рэвалюцыя можа як вырашыць праблемы, так і дадаць новых. Аб гэтым таксама трэба шчыра казаць. Няправільна называць рэвалюцыю канчатковай мэтай. Гэта інструмент, гэта неабходны і вельмі важны этап для дасягнення структурных пераменаў у грамадстве, бо відавочна, што прэзідэнт сам сваю пасаду не скасуе, а капіталісты самі вытворчасці працоўным не аддадуць. Аднак рэвалюцыя гэта вакно магчымасцяў, якое нават у выпадку поспеху можа вывесці нас зусім не туды, куды мы планавалі. Такім чынам рэвалюцыя, а тым больш рэвалюцыйны гвалт, не мусяць паказвацца як асноўны шлях вырашэння нашых праблемаў. Наадварот, акцэнт трэба ставіць на тым, што мы на пачатку доўгай дарогі, якая складаецца з цяжкіх, часта руцінных дзеянняў пераважна адукацыйнага кшталту. Гэта доўгае і паступовае сацыяльнае будаўніцтва, якое мы робім для таго, каб у выпадку рэвалюцыйных падзеяў не збанкрутаваць і прадставіць сваю альтэрнатыву. Я разумею, што для кагосьці такі анархізм можа падацца не такім задорным і вясёлым, як хацелася б, бо нейкае там сацыяльнае будаўніцтва бачыцца не такім крутым, як рабіць страшальныя фоткі ў балаклавах ці здымаць відосы з фаерамі ўначы. Аднак, ребяты, гэта адзіны анархізм, які працуе. Дык ці патрэбная нам рэвалюцыя? Так, патрэбная. Рэвалюцыя – адзіны вядомы нам на сёння шлях радыкальнага пераразмеркавання рэсурсаў і ўлады ў грамадстве. Другіх шляхаў мы не ведаем, ці пакуль не знайшлі. Што можа рэвалюцыя? Гэта знесці кіруючую верхушку і закласці падмурак для радыкальных пераменаў у грамадстве. Чаго яна не можа? Гарантаваць, што гэтыя інстытуты будуць устойлівымі. Рэвалюцыя не прынясе свабоду і справядлівасць сама па сабе, без грунтоўных і доўгіх высілкаў як да рэвалюцыі, так і пасля яе. Рэвалюцыя нічога не абяцае, аднак адкрывае нам дзверы. А што патрабуецца ад нас? Ад нас патрабуецца не слухаць тых, хто кажа, што гэтыя дзверы вядуць у пекла, і тых, хто кажа, што гэтыя дзверы вядуць у рай. Яны ўсяго толькі выводзяць нас з турмы, а ўжо куды мы пойдзем пасля гэтага, цалкам залежыць ад нашай волі і ад нашых аб'ектыўных магчымасцяў. Спадзяюся, вам было цікава правесці гэты час разам. Падпісвайцеся на мяне там, дзе вы праслухалі гэты падкаст. Для зваротнай сувязі пішыце на мой e-mail mikola@riseup.net. Фрэндзіце ў сацыяльных сетках, заставайцеся побач. З вами быў Мікола Дзядок. Усім добра і крытычнага мыслення.